Літера І. Імёны. Мой юны сябар, ведай, што баранавіцкая зямля багатая людзьмі, якія прынеслі ёй славу і гонар. Імёны гэтых людзей засталіся ў памяці нашай назаўсёды. Андрэй Рымша, прадстаўнік старажытнай беларускай паэзіі з былога маёнтка Пянчын. Адам Міцкевіч, славуты паэт, які нарадзіўся ў вёсцы Завоссе. Ян Чачот, паэт, фалькларыст. Свае дзіцячыя гады ён правёў у вёсцы Новая Мыш. Імя гэтага пісьменніка носіць галоўная бібліятэка Баранавіцкага раёна. І калі ты завітаеш сюды з бацькамі або з сябрамі, то пачуеш цікавы расказ пра яго жыццё і творчасць. У вёсцы Данейкі нарадзіўся Анатоль Клышка. Напэўна, табе цікава будзе даведацца, што ён аўтар буквара, па якім вучыліся чытаць твае бабулі і дзядулі. Вядомая беларуская паэтка Ніна Загорская нарадзілася ў вёсцы Загор'е, а Іван Курбека ў вёсцы Серабрышча. Родам з вёскі Крошын Паўлюк Багрым, паэт і каваль, які выкаваў славутую жырандолю, што сёння аздабляе сабой мясцовы касцёл. А яшчэ ў нашым краі нарадзіліся людзі, якія ўмелі ствараць прыгажосць. Станцыя Лясная радзіма Уладзіслава Галубка, арганізатара першага беларускага драматычнага тэатра. Яму першаму было прысуджана званне народнага артыста Беларусі. У вёсцы Люшнева нарадзіўся Анатоль Михайлович Вераб'ёў, балетмайстер, народны артыст Беларусі. Таленавіты мастак, карціны якога вядомы далёка за межамі краіны, Алесь Фалей, родам з вёскі Задзвея. І вядома, ты павінен ведаць і не забываць імёны тых, хто ў цяжкія часы абараняў нашу зямлю ад ворагаў. Першы двойчы герой Савецкага Саюза Грыцавец Сергей Іванович, які нарадзіўся ў вёсцы Бараўцы. Кабушкін Іван Канстанцінович, герой Савецкага Саюза з вёскі Малахоўцы, які ў часы Вялікай айчыннай вайны узначальваў мінскае падполле. Уладзімир Карват, першы герой Беларусі, які да апошняга моманту адводзіў пікіруючы самалёт ад вёсак Арабаўшчыны і Гадзішча і коштам уласнага жыцця выратаваў іх жыхароў. Давай жа, мой сябар, будзем ганарыцца нашай баранавіцкай зямлёй і імёнамі тых, хто яе праславіў. Імкніся сам і разам з сябрамі рабіць добрыя справы, каб і вашы імёны калі-небудзь згадваліся з удзячнасцю.